Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашем Доброранку. Цудовно, що ви починаєте новий день разом з нами, Рмал. Наш разумник зараз у лесе, рыхтуецца до відэаконференцыі. Акрамя яе, вас чакае унікальная інфармацыя і вясёлыя мультфільмы. А таксама сюрпрыз у канцы праграмы. Не прапусціце. А з вами сёння я, вядучая калыханкі Рыся, Рмал. І прапаную я пачаць з таго, што сёння ёсць нагода уважліва прыгледзецца да акіянаў. Чаму? Таму што 8 чэрвеня сусветны дзень акіянаў, Рмал. Віншуем! Акіян – адзін з самых загадкавых аб'ектаў на нашай планеце. Яго глыбіні хаваюць безліч невядомых істот. Навукоўцы жартуюць, што глыбіні акіяна вывучаны горш, чым адваротны бок месяца. О, такога быць не можа. На жаль, гэта так, Кася. Сусветны акіян вельмі слаба вывучаны, толькі на 2-5%. Ай, як мала. О, слухайте, я ведаю, кім стану, калі вырасту. Акіянографам. Давай, Кася, працы там не пачаты край. Рмал, цікава, што даследчыкі да гэтага часу спрачаюцца адносна колькасці акіяну на зямлі. Іх жа 4, Рыся. Ціхі, атлантычны, індыйскі і паўночны ледавіты. Асобна вылучыць яшчэ адзін – паўднёвы акіян – прапанавала міжнародная геаграфічная арганізацыя у 2000 годзе. 5-й акіян? Рмал, 5-й. Ён абмывае Антарктыду. Гэта паўднёвая частка Ціхага, Атлантычнага і Індыйскага акіянаў. Я ведаю, што на ўзбярэжжы Антарктыды жывуць пінгвіны і альбатросы. Так, а яшчэ паўднёвы акіян – тэрыторыя айсбергаў. У прыбярэжных водах плаваюць дзясяткі тысяч ледзяных гігантаў. Пакуль паўднёвы акіян афіцыйна не аб'яўлены, давайце прыгадаем цікавыя факты пра іншыя акіяны. Рмал, напрыклад, вы ведаеце, які з іх самы вялікі на нашай планеце? Самы вялікі? Так, па плошчы і па глыбіні. Падкажу, у ім палова аб'ёму вады сусветнага акіяна. Які ж... Думаю, ціхі. Малайчына, Вара! А хто назваў Ціхі акіян ціхім, ведаеце? Не. Вядомы партугальскі мараплавец Фернан Магеллан. У 16 стагоддзі падчас свайго плавання, якое доўжылася амаль 4 месяцы, ён перасёк акіян і ні разу яго экспедыцыя не трапіла ў шторм. Таму Магеллан і назваў акіян ціхім. Так, але насамрэч характар вады у ім зусім неспакойны і немірны. Ага, Магеллану проста неверагодна пашанцавала ў тым падарожжы. Толькі ўсяго. Ціхі акіян і самы глыбокі? Рмал, безумоўна, на яго тэрыторыі знаходзіцца самае глыбокае месца нашай планеты – Марыянскі жолаб з максімальнай глыбінёй больш за 11 кіламетраў. Ого, бездань! Калі умоўна паставіць у Марыянскі жолаб Эверест, самую высокую гару ў свеце, то Эверест цалкам схаваецца пад вадой. Неверагодна. А я ведаю, што жывёльны свет Ціхага акіяна багацей за іншыя. Правільна, Рмал. Там існуюць самыя старажытныя віды, якіх няма ў іншых акіянах. А на глыбіні 8 кіламетраў самыя распаўсюджаныя насельнікі акіяна – галатурыі, ці марскія агуркі. Марскія агуркі? Водарасці такія? Не водарасці, а беспазваночныя жывёлы. Марскія агуркі – сваякі марскіх зорак і марскіх вожыкаў. Ой, які ж займальны падводны свет. У кожным акіяне ёсць нешта цікавае. Напрыклад, Атлантычны быў названы ў гонар волата Атланта, які трымае на плячах нябесны купал. Дарэчы, Атлантычны акіян самы салёны з усіх. А Бермудскі трохвугольнік у якім акіяне знаходзіцца? у Атлантычным. Вы ж ведаеце, што ў гэтым трохвугольніку таямніча знікаюць караблі і самалёты. Рмал, расчарую цябе, Кася.
Марская пачвара тут ні пры чым. Просто гэтае месца ў акіяне складанае для навігацыі. Там шмат рыфаў і водмелей. І часто здараюцца штормы. А я думала, у бермудскім трохвугольніку ёсць нешта таямнічае і незвычайнае. Шмат незвычайных істот, якія свецяцца ў цемры, можна ўбачыць у Індыйскім акіяне. Некаторыя мядузы, дзінафітавыя водарасці. Яны свецяцца? Так, і не толькі яны, але і цэлыя участкі вады на паверхні Індыйскага акіяна. Вада нават пераліваецца фарбамі рмаў. Гэтая дзіўная прыродная з'ява звязана з адмысловымі люмінесцэнтнымі бактэрыямі. Колькі ўсяго нязведанага. Сапраўды, Вара, у наступны раз працягнем падарожжа па акіянах планеты. А зараз давайте глядзець мультфільм. З задавальненнем. Румал, а зараз абяцаная відэаканферэнцыя з Лесікам, які ўжо гатовы запрасіць нас у госці да лясных сяброў. Думаю, і Вары, і гледачам будзе цікава трапіць да іх. Запрашаем! У госці з самага ранку? Так, айда! Айда! Вясновым ранкам у лесе надзвычай прыемна. Шкада, што мы не можам перадаць вам чароўны лясны пах. Але гукі, колер, калі ласка. Бачыце, хто схаваўся ў гняздзечку сярод галін яліны? Гэта чарныш, лясны кулік. Ён крыху меншы за вялікага грыцука. Чарныш аддае перавагу старым вільготным лясам з забалочанымі мясцінамі. Селіцца ў поймах лясных рэк. Цішэй! Заўважылі асцярожнага плуца? Гэта бабёр! Толькі вочы і нос над вадой. Бабёр выдатна плавае і нырае. Нырнуць на глыбіню 4 метраў і правесці пад вадой хвілін 5 для яго не праблема. А кулік у гняздзечку тым часам не дрэмле, наседжвае яйкі. Дарэчы, пра гняздо. Вы думаеце, чарнышы яго самі пабудавалі? Сумняваюся. Лясныя кулікі звычайна займаюць кінутыя гнёзды драздоў ці рабіннікаў. Чаму бы не заняць, калі знайшоў пустое вольнае гняздзечка? Пакуль маці выседжвае птушанят, тата снедае, а пасля яны памяняюцца ролямі. Вам цікава, што ў чарныша на сняданак? Ежа на аматара, скажу вам. Водныя насякомыя і ракападобныя. Пад'еў, можна і на сонейку пагрэцца. О, а гэта хто яшчэ? Воўк, ратуйцеся! О, бабёр заўважыў драпежніка, пляснуў хвастом, перадаў сігнал трывогі астатнім бабрам і схаваўся пад вадой. Толькі яго і бачылі. Трывога ў гняздзе! Лясны кулік з вышыні таксама ўбачыў воўка і моцна закрычаў, папярэджваючы астатніх птушак пра небяспеку. Ратуйцеся! Ратуйцеся! Дзе тут уседзіш у гняздзе, калі шыры ваўчышча з'явіўся? А так добра і спакойна пачынаўся ранак. І вось вам няпрошаны госць. Трывога, трывога! Пара лясных кулікоў моцна б'е ў звон сваімі доўгімі дзюбкамі. Хавайцеся, хто можа! Ратуйцеся! Галодны воўк вынюхвае, шукае, хто трапіцца яму на сняданак. Аднак кулікі ўзляцелі на высокую галіну. Бабёр у вадзе. Воўк, на шчасце, застаўся ні з чым. Бяжы, бяжы адсюль, шэры. Тут табе нічога не свеціць. Уф, пабег! Але лясныя кулікі яшчэ ніяк не супакояцца. Напалохаліся, бедныя. Сонечны ранак не прадказваў нічога дрэннага, як воўчая морда показалася. Але ў лесе так бывае. Заўсёды трэба быць напагатове. Воўк з'явіцца ніадкуль, а пасля знікае. Між тым, час вяртацца ў гняздзечка да будучых птушанят. Ой, яшчэ адна госця? Не-не-не, гняздо занятае, даражэнькая. Ты спазнілася, сяброўка. Кыш адсюль, пашукай сабе іншую кватэру. Вось і пакінь гняздзечка на некалькі хвілін. Адразу знойдуцца ахвотнікі заняць утульную хатку. Эх, неспакойны ранак. А тым часам бабёр рушыў да берага. Заўважылі, які хвост у плыўца? Так,
Так, не хвост, а вясло. Хвост – гэта своеасаблівы руль бабра, які дапамагае яму рухацца ў патрэбным напрамку, здзяйсняць трукі на глыбіні. Бобер ганарыцца не толькі сваім хвастом, але і зубамі. Уявіце, зубы гэтага грызуна растуць на працягу ўсяго жыцця і самастойна завострываюцца. Усяго за месяц яго зубы вырастаюць на паўсантыметра ў даўжыню. Бобер пайшоў займацца сваёй паўсядзённай працай, будаваць хатку ці рабіць запруду. Мы ж не станем перашкаджаць і развітаемся з нашымі ляснымі сябрамі. Бывайце! Да наступных сустрэч! Дзякуй, сябры, за цікавае падарожжа ў ранішні лес. Жыццё там кіпіць. О, рады, што табе, Вара, спадабалася. Ой, спадзяюся, дзяўчынкам і хлопчыкам таксама. Рмал, а зараз давайте глядзець мультфільм. Рмал, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Радаснага і незабыўнага. Дарэчы, мы добра памятаем пра абяцаны сюрпрыз. Лавіце! Яшчэ адзін мульцік ад нас. Рмал, а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!